Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Сёння абмяркуем адразу некалькі тэм, якія выклікалі дыскусіі ў беларускай палітычнай супольнасці. Прагнозы пасля пераезду Святланы Ціханаўскай у Варшаву, размовы пра магчымыя перамовы з беларускімі ўладамі, а таксама сітуацыю вакол выбараў у каардынацыйную раду. Пра гэта пагаворым з даразам Святланы Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе і супрацы з парламенцкай супольнасцю Анатоліем Лебедькам. Вітаю вас, спадар Анатоль. Вітаю вас і ўсіх слухачоў, гледачоў. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідайце, калі ласка, каментары, пытанні пад нашым стрымам. Калі для вас гэта бяспечна, будзем рабіць гэты эфір яшчэ больш цікавым. Спадар Лебедька, калі абвясцілі пра пераезд Святланы Ціханаўскай у Варшаву, гучалі прагнозы, што ў Літве сітуацыя для беларусаў можа пагоршыцца. Ці спраўдзіліся гэтыя чаканні? Увогуле, як вы там цяпер жывеце, што зараз адбываецца? Вось. Ці пачаўся канец света? Ну, сапраўды, палітыка без прагнозаў не існуе. І насамрэч, напрыканцы мінулага года гучалі прагнозы не толькі датычна Літвы, але ў цэлым, што чакае Ціханаўскую, яе каманду ў 2026 годзе. І гучалі зврочныя прагнозы. Па-першае, што быццам бы заканчваецца яе легітымнасць пасля 5 гадоў, ну і ўсё як па сцэнару ўсё прапала. Але гэтыя прагнозы так у межах такой пагрэшнасці, там 2-3%. Што датычна Літвы, вашага канкрэтнага пытання, то тут былі не толькі прагнозы, якія цалкам не збыліся, але былі і рэальныя выклікі. Выклікі, якія нават дайшлі да Сейма Літоўскай Рэспублікі. Я нагадаю іх. Першая, гэта была прапанова, заканадаўча аформленая, каб беларусы не маглі набываць маёмасць у Літве. Па-другое, была прапанова, і яна ўжо стала традыцыяй, 4-й год запар у сакавіку, калі пралагіруецца закон, так званы закон аб вайне, то гучаць прапановы, каб беларусаў прыраўнялі да статуса расейцаў у правым полі Літвы. І трэцяя прапанова — забараніць беларусам, тыя, хто мае ПМЖ, жыве ў Літве, удзельнічаць у выбарах у мясцовае самакіраванне. Падкрэсліваю, гэта не проста на ўзроўні размоваў, дыскусій, гэта тое, што было аформлена як заканадаўчая ініцыятыва пэўнай групы дэпутатаў. Мы працавалі па гэтых 3 кейсах больш за 2 месяцы. Тут было шмат сустрэчаў, пачынаючы ад спікера, з якім я асабіста сустракаўся двойчы. Святлана Ціханаўская сустракалася. Ну і натуральна, што мы задзейнічалі групу за дэмакратычную Беларусь у Сейме Літвы, сустрэліся з парламентарямі амаль з усіх фракцый. І як вынік, ні адна з гэтых ініцыятыў не набрала дастатковай падтрымкі у Сейме Літвы. Ну, напрыклад, каб забараніць беларусам удзельнічаць у выбарах у мясцовае самакіраванне, падтрымка 28 галасоў. Это з 141 дэпутата. То бок гэта паказвае пра тое, што і мы якасна спрацавалі, і нас падтрымала група за дэмакратычную Беларусь, і таму вось магу сказаць з задавальненнем, што гэтыя не толькі прагнозы, але і выклікі не былі рэалізаваны, а гэта датычыць, ну, як мінімум, там 50 з нечым тысяч чалавек. Па таму ці іншаму вот этому з 3 кейсаў. То бок гэта я магу просто дакласці і нашым гледачам як важную такую справу, перамогу, і тое, што офіс не толькі там не з'ехаў, частка людзей сапраўды пераехала ў Варшаву, але офіс эфектыўна працуе ў Літве. Ну і самае апошняе, вот свежае, это літаральна 30 сакавіка мы поставілі такую кропку, такая была шэраг мерапрыемстваў вельмі пазітыўных, кропка ў святкаванні Дня волі. Мы з удзелам Святланы Ціханаўскай, а таксама спікера Сейма Літвы Олікаса, приехал до нас и вице-маршалок Сената Польши Михал Камінскі, зрабілі ўжо другі год запар такую афіцыйную цырымонію падняцця БЧБ на флагштоку Сейма Літвы.
і гэта пакуль унікальная з'ява, пакуль гэта адзіны парламент, але з тым жа Камінскім мы размаўлялі, каб наступны год гэта пашырылася такая практыка, і там каля Сейма ці Сената Польшы таксама быў падняты чырвона-белы сцяг з удзелам беларусаў, з удзелам парламентароў. Ну і гэта вельмі файна. Пра гэта напісалі ўсе літоўскія медыа, пра гэта шмат інфармацыі было ў сацыяльных сетках, і мы правялі яшчэ сустрэчу з Олікасам, дзе зафіксавалі, што нягледзячы на тое, што частка офіса пераехала ў Варшаву, усё застаецца нязменным. Офіс захоўвае сваю акрэдытацыю. Офіс, я ўжо прывёў прыклады, працуе. Да таго ж мы ў той жа дзень правялі яшчэ круглы стол з удзелам прадстаўнікоў асноўных 4 фракцый, і ўсе яны канстатуюць: мы шкадуем, што частка офіса з'ехала, але разам з тым мы працягваем працаваць. І тут ніякіх пераменаў няма, хаця гучаць, канешне, галасы там пра калійку, што быццам нешта тут зменіцца. Можа і зменіцца калісьці, але не сёння і не заўтра. Дзякуй вялікі. Ну вось такі ў нас навіны. Пакуль мы яшчэ з вами знаходзімся ў Літве. Беларусы цяпер, як мы ведаем, па ўсім свеце, нас шмат. У меня есть такое пытанне. Актывіст і былы палітвязень Александр Андрушкевич выходзіў да амбасады Злучаных Штатаў у Літве, трымаў некалькі дзён сухую галадоўку з 26 сакавіка у падтрымку Сцяпана Латыпава. Ён хацеў прыцягнуць увагу Злучаных Штатаў, так, дыпламатаў да гэтай праблемы, што мы вось, як мы даведаліся, Сцяпан Латыпаў ужо нібыта некалькі разоў спрабаваў скончыць жыццё самагубствам за кратамі. Вось нашаму беларусу гэта баліць, як і ўсім нам, я думаю. Ці адрэагавалі вы неяк на гэтую акцыю, ці зрабілі, каб гэтую акцыю пабачыла як мага больш людзей, і ўвогуле вось беларус трымаў галадоўку, ну там павінны медыкі прыязджаць, там не ведаю, неяк так. Ці быў нейкі кантроль? Ну, ведаеце, зноў жа мы працягваем усё ж такі тэму, наколькі дзеяздольны, эфектыўны офіс Светланы Ціхановскай у 2026 годзе, наколькі збываюцца змрочныя прагнозы прапаганды беларускай і некаторай часткі дэмакратычнай супольнасці. Так, гэтая акцыя, грамадзянскі учынак, натуральна, што ён быў заўважны. І ў гэты час мой калега, дарадца Светланы Ціхановскай, спадар Кучынскі, знаходзіцца ў ЗША. І ён якраз знаходзіцца, галоўнае пытанне, гэта вызваленне палітычных вязняў. Гэта працяг той працы, якая доўжыцца увесь апошні час. І, натуральна, вось гэты прыклад беларускага грамадзяніна, былога палітвязня, ён якраз і падмацоўвае, чаму трэба ратаваць людзей. Таму што беларускія турмы, скажу па свайму досведу, гэта савецкія турмы. Это не турма там Швейцарии, ці там Литвы, ці Польши. Там люди, их жыццё под пагрозай. И мы ведаем, что ўжо недзе каля 10 ахвяраў, вот тых, хто памёр, загінуў непасрэдна ў турме, альбо адразу як выйшаў з гэтай турмы. І таму трэба ратаваць. Трэба ратаваць Латыпава, трэба ратаваць усіх. Я сам ведаю, наколькі гэта балюча, таму што і мой сын там знаходзіцца, і я разумею гэта як бацька, як чалавек, які больш за 30 гадоў у беларускай палітыцы. Таму я хочу сказаць, скарыстаць магчымасць, вялікае дзякуй яму за гэты учынак. Тут толькі трэба берагчы сябе, здароўе, таму што яно спатрэбіцца для аднаўлення Беларусі. Але вот гэты учынак, ён больш дабаўляе вастрыні вот этой праблемы, пра якую я яшчэ раз падкрэсліваю, вось гэтыя дні, учора, сёння, наш калега Дзяніс Кучынскі размаўляе і ў Белым доме, і ў Кангрэсе ЗША, і ў Дзярждэпартаменце. Я ведаю, што сам Александр Андрушкевич, ён ужо некалькі разоў звяртаўся ў амбасаду Злучаных Штатаў, ён даслаў туды і перадаваў лісты, і апошнім разам ён таксама перадаў ліст. Ён тлумачыць пра тое, што ёсць, як бы, зразумела, што мы хочам, каб усе палітвязні як мага хутчэй выйшлі на волю, але ёсць людзі ў вельмі крытычным стане, як бы маюць гуманітарныя нейкія спісы людзей, яны павінны выйсці
як мага вось першымі, так, і ён звяртае ўвагу менавіта на гэта. Ці можна папрасіць спадара Кучынскага, каб ён задаў пытанне, чаму, ці будзе адказ на гэты ліст нейкі публічны, не ведаю, вось як рэагуе дыпламаты Злучаных Штатаў на гэта? Ну, самы лепшы адказ – гэта вызваленне людзей. Вот это быў бы самым лепшым адказам і на ліст, і на нашы чаканні, таму што такія чаканні у мільёнаў людзей. Я тут не перабольшваю абсалютна. Таму наша задача зараз зрабіць не проста фармальны, каб нехта сеў з чыноўнікаў там і напісаў адказ на пісьмовы зварот. Наша задача Дзяніса, Святланы і велічэз падкрэсліваю, мільёны людзей гэта чакаюць, каб я думаю, што ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што там праваабаронцы фіксуюць больш за 900, я перакананы, што это больш за 1000, як мінімум, людзей па палітычных чынніках, якія знаходзяцца ў турмах. Яны мусяць быць на волі. І мы мусім дамагацца і праз вот такую паездку, якую здзяйсняе зараз Кучынскі, ён упаўнаважаны там працаваць з мандатам ад Святланы Ціханаўскай, каб людзі пачалі выходзіць заўтра, паслязаўтра, у бліжэйшай перспектыве. Мы мусім не проста вырашыць гэту задачу, але другая составляючая гэта остановить рэпрэсіі. І гэта таксама частка стратэгіі офіса Святланы Ціханаўскай. Мала вызваляць людзей, гэта вельмі добра, але мы бачым толькі калі-нікалі, бо толькі гэты бок. Пра вызваленне пішуць усё медыа, мы радуемся, і нават калі плачам, то гэта слёзы радасці. Але у той жа дзень мы ведаем вось такі прыклад сям'і з Горак, калі мужа вызвалілі, вось, а ў гэты ж дзень яго жонцы далі 8 гадоў. Вось пра мужа напісалі ўсе, ну, таму што кейс такі востры, муж і жонка, то напісалі пасля і многія медыа. Але ў многіх сем'ях забіраюць мужоў, родных, блізкіх садзяць, і мы пра гэта не, ну, гэта не высвечвае там медыа, сацыяльныя сеткі. Так, гэта балюча, людзі з гэтай болью не ідуць у паблік. Таму наша задача не толькі вызваліць Латыпова, там каля 100 чалавек, гуманітарны спіс, больш за 1000, можа нават некалькі тысячаў палітвязняў, якіх трэба вызваляць сёння, але астановіць рэпрэсіі, каб іх не было. Мы сёння размаўляем з вами тут у эфіры, а сёння ж ідуць судзілішчы і людзей кідаюць у турмы. Таму і пра гэта будзе гаварыць Кучынскі, пра гэта гаворыць Ціханаўская, пра гэта гаворым мы усе, астановіць рэпрэсіі. І добра, што пра гэта сказаў Коул падчас апошняга прыезда ў Менск. І ён сказаў, што сітуацыя выглядае недарэчнай. Мы кагосьці вызваляем і тут жа кагосьці садзім. І гэта было публічна ўпершыню. Амерыка, Вашынгтон агучылі, што іх кейс не толькі вызваліць усіх палітвязняў, але астановіць рэпрэсіі. Дзякуй вялікі. Ну, чаму я звярнула увагу, яшчэ раз нагадала пра гэтую акцыю нашага беларуса Александра Андрушкевіча, таму што, ну, трэба падтрымліваць сваіх, і не варта, каб было так, што такія акцыі, якія ў прынцыпе могуць пагражаць жыццю і здароўю чалавека, былі незаўважныя. На гэта трэба звяртаць увагу, трэба прыходзіць, падтрымліваць. Чалавек некалькі ночаў правёў каля амбасады. Дзякуй вялікі. Калі вяртацца да пераезду Святланы Ціханаўскай і глядзець шырэй, ці змянілася геаграфія ўплыву беларускай дэмакратычнай супольнасці пасля гэтага кроку? У нас не так шмат часу, давайте вось, а пытанняў шмат, давайте самае асноўнае. Адкажу вельмі коротка. Змянілася, яна пашырылася. Ясна. Яна пашырылася, таму што ў Варшаве з'явіўся офіс Святланы Ціханаўскай. Магчыма, ужо на наступным тыдні мы станем сведкамі адкрыцця такога офіса ў Мадрыдзе. Добра, як вы лічыце, сам пераезд Святланы Ціханаўскай, гэта ў прынцыпе добры такі, ну, паварот падзей, улічваючы тое, колькі там беларусаў жыве ў Варшаве, напрыклад, ці ўсё роўна, дзе можа знаходзіцца гэты офіс сёння? Ведаеце, я думаю, што стратэгічна для Ціханаўскай, для яе каманды, для прыхільнікаў пераменаў важна, каб такіх офісаў было як мага больш. Калі яно ёсць у нейкай сталіцы ці нейкім горадзе, гэта азначае, што там больш Беларусі. Таму мы мусім імкнуцца да гэтага. Вось гэта галоўная задача. І тут, канешне, ніхто тут не гараваў, там не пасыпаў галаву пеплам. Мы рэагуем вот на сітуацыю так, каб не толькі з ёй справіцца, а каб станавіцца больш моцнымі. Яе працоўнае месца, на мой погляд, гэта сёння не Варшава.
Это там, дзе беларусы, дзе беларускія праблемы, дзе беларускія інтарэсы, там працоўнае месца Святланы Ціхановскай. Такі яе лёс. У яе тут выбар вялікага няма. Дзякуй. Часам можна пачуць, што офіс Святланы Ціхановскай нібыта блакуе перамовы еўрапейскіх палітыкаў з беларускімі афіцыйнымі ўладамі. Ці ёсць падставы для такіх сцвярджэнняў? Ну, я сам чуў і быў удзельнікам некалькіх жорсткіх дыскусій там з лідарамі палітычных партый, прадстаўнікамі. Ну, гэта поўнае глупства. І зноў жа агучваў і офіс, і яго спікеры, што мы падтрымоўваем ідэю нацыянальнага круглага стала. Нешта тое, што адбывалася ў некаторых краінах і прынесла поспех. Мы за гэта. Але ці ёсць для гэтага якія перадумовы? На мой погляд, няма. Ці хоча гэтага беларускі рэжым? Ну, натуральна, не. Па-другое, ці гатовыя да гэтага, напрыклад, той же самы еўрапейскі звяз? Ну, не гатовыя. Таму што ідзе вайна ва ўкраіне, і беларускі рэжым саўдзельнік гэтай вайны. Праз военно-промысловы комплекс, праз дроны, якія ляцяць і накіроўваюцца адмысловымі там станцыямі, якія размешчаны на тэрыторыі Беларусі. Гэта ўсё ёсць. І на гэта нельга закрываць вочы. Мы што, не бачым балоны? 2 дні назад зноў віленскі аэрапорт стаяў, таму што балоны, што перасталі мігранты ціснуць на там урад Польшы і Літвы праз мяжу, праз спробы перасячы. Усё гэта застаецца. Ну і да таго, не толькі гэтыя праблемы. Палітвязні застаюцца. 7 мільёнаў людзей без права выбару. Ідуць прызначэнні, у людзей за лайк ставяць, за падабайку ставяць, кідаюць у турму. Пакуль гэта ёсць, мы мусім гэта канстатаваць, гэта як перадумовы, іх трэба зняць, каб распачаць дыялог. Я падкрэсліваю, мне не падабаецца слова дыялог, нам патрэбы перамовы. Вот пра перамовы мы мусім дыскутаваць зараз там і з кім заўгодна там, унутры, і Кавалеўскі, і Вусаў, хто там Саннікаў, хто заўгодна. Мы мусім вызначыцца, на мой погляд, што нам патрэбны перамовы. Таму што калі мы гаворым перамовы, то я ведаю, што гэта такое. І сам быў удзельнікам некалькіх перамоў, якія былі ў навейшай беларускай гісторыі. Перамовы гэта азначае, што за сталом 2 бакі. І тады другое пытанне: а хто суб'ект гэтых перамоваў? Это трэба вызначыцца. На мой погляд, легітымнасць, найбольшая легітымнасць сёння ў Святланы Ціхановскай. Значыць, яна мусіць быць суб'ектам. Ці прызначаныя ёй людзі суб'ектам перамоваў. І, натуральна, павестка дня. Таму што калі садзяцца за стол, там ужо яны ведаюць, што яны будуць абмяркоўваць. І, на мой погляд, самым галоўным пытаннем тут з'яўляецца гэта ўсё ж такі свабодныя сумленныя выбары. Гучаць папулісцкія з'явы: давайте мы будем весці нейкі там перамоўны працэс, каб пусціць там цягнік, ці больш зрабіць пераходаў на мяжы. Гэта ўсё гучыць правільна, але гэта не вырашае фундаментальныя праблемы, якія я пералічыў вышэй. Дзякую. У нас ужо ў чаце тут пішуць, што 30 гадоў вядуцца гэтыя перамовы, ніяк не дамовіцца. Можа, трэба ўжо пачаць з нейкіх крокаў іншых? Ну, ведаеце, перамовы, калі мы называем это словом перамовам, то гэта быў 97 год. Это была спроба зрабіць перамоўны працэс з удзелам Верховнага Савета 13-го склікання, які быў разыгнаны Лукашэнкам і лукашэнкаўскім рэжымам. І быў пасярэднік, што вельмі важна таксама адзначыць. Акрамя таго, што это перамовы, што гэта ёсць бакі зафіксаваныя, што ёсць павестка дня, самі па сабе не пачнуцца. І калі мы гаворым, хто мусіў быць зараз таким пасярэднікам, на мой погляд, гэта АБСЕ, яна найбольш прыдатная. Чаму? Таму што там амерыканцы, з якімі на сённяшні дзень у Лукашэнкі ёсць камунікацыі, там ёсць Кыргызстан, Казахстан, з якімі Лукашэнку лягчэй і прасцей. І акрамя 97-го года, гэта быў 99-й год, місія Віка, калі з аднаго боку былі апазіцыйныя партыі, а з другого боку быў рэжым Лукашэнкі, была павестка, яна зноў жа датычылася свабодных выбараў і допуска апазіцыі да медыа. Вось, гэта былі толькі 2 такія спробы рэальнага перамоўнага працэса ў беларускай гісторыі. Яны завершыліся тым, чым завершыліся. Мы ў той кропцы знаходзімся, дзе зараз знаходзімся. Яшчэ одно такое прыватнае, напэўна, пытанне да вас. Трапна вызначыў Мікола Статкевіч пра чэргі на ўладу. Пытанне гаспадара Лябедзькі. Ці доўга яшчэ ён, я так разумею, вы хочаце ў ёй стаяць, можа, ўжо варта засяродзіцца на дасягненне агульнай мэты беларусаў?
Ну так у нас жа відаць з вами агульная мэта, мы ж навіть засяроджаны з вялікай палітыкі выбарнай, шаноўныя, я сышоў у 2018 годзе. Я не стаў абірацца на пасаду старшыні аб'яднанай грамадзянскай партыі, зышоў з выбарнай палітыкі і пачаў займацца грамадскай дзейнасцю, цэнтр еўрапейскі дыялог. І сёння я таксама не лічу, што я займаю нейкія важныя палітычныя пасады. У мяне ёсць накірункі два дзейнасці, гэта дэпутацкія групы за дэмакратычную Беларусь, але гэтым я займаўся і до 2020 года, і тое, што я называю пазітыўнай альтэрнатывай, праекты законаў. Ну, для гэта мне не трэба браць ліцэнзію ні ў кога і ні ў кого папрасіць. Я не ўдзельнічаю там ні ў выбарах у коардынацыйную раду, не займаю ніякіх пасадаў у кабінеце, а дарацца, ведаеце, это такая спецыфічная пасада. Я даю парады, а прымаць іх ці не, гэта кампетэнцыя Святланы Ціхановскай. Дзякую вам за вашу працу. Спадар Лябедька, вось у мяне яшчэ такое пытанне. Вы кажаце, што павінны нейкія быць падставы да тых перамоваў, так, каб, не ведаю, нават там Еўропа захацела там размаўляць з Лукашэнкам, яшчэ, але мы ведаем, што ўжо Літва пасля прапановы Кола і яго заўвагі, што было б добра, калі б Беларусь і Літва нешта там паразмаўлялі паміж сабою. Літва пагадзілася і сказала, што тэхнічныя перамовы ў прынцыпе магчымыя, але на нашых вось умовах. Як вы лічыце, ці пойдзе Лукашенко на гэтыя умовы? Мы бачым, канешне, ўжо вы сказалі, што ляцяць все роўна гэтыя балоны, так, там фуры нейкія ўжо там вызвалілі, яшчэ нешта стаіць, але ці магчым такі сцэнар, увогуле улічваючы тое, што Літва па ініцыятыве Літвы зараз працуе міжнародны крымінальны суд, каб, мы ведаем, выпісаць ордэр на арышт Лукашэнкі, так? Вось як гэта ўсё у адно звязаць? Глядзіце, вот якраз 30 сакавіка была магчымасць сустрэцца з спікерам Сейма. Гэта чалавек з першай тройкі палітычнай іерархіі Літвы. І была магчымасць падчас круглага стола задаць нам простага пытанне, ці змяняецца стратэгія Літвы ў адносінах да Менска лідарам і прадстаўнікам 4 вядучых фракцый парламента Літвы. Адказ і ад спікера, і ад прадстаўнікоў фракцый адназначны. На сённяшні дзень няма ніякіх падстаў, каб мяняць стратэгію ў адносінах да Менска. Што пытанне тактычных нейкіх, то яны могуць быць, гэта ніхто не адмаўляе. Але калі мы закранаем такое балючае для рэжыма пытанне, як санкцыі, то гэта ёсць невялікі адсотак кампетэнцыі самой Літвы. Таму што еўрапейскія санкцыі прымаліся ў Брусэлі, прымаліся з удзелам Літвы. Каб іх адмяніць, патрэбна было прывесці, вось у лютым якраз было чарговае галасаванне, ці пралангіраваць гэтыя санкцыі на год, ці іх зняць, адмяніць, змякчыць. Рашэнне было прынята аставіць нязменнымі. Таму гэта пытанне зачынена на бліжэйшую перспектыву, гэта год. А тое, што ці павінны размаўляць літоўцы, каб вярнуць свае там грузавікі, каб не ляцелі балоны, натуральна, нейкія камунікацыі мусяць быць. Які фармат гэтых камунікацый? Гэта будзе вызначаць Літва. Але ў цэлым адзначу, што і сама ўлада, і большасць грамадства, яны скіраваны на тое, каб Беларусь была добрым, прагназуемым, нармальным суседам, а не старым дзядзькам, які не разумее, што ён робіць, гуляе з запалкамі, можа і свой дом спаліць, і суседа. Дональд Трамп запрасіў Лукашэнку на саміт міра. Мы ведаем, што першы раз Лукашенко прагуляў. Вось, як лічыце, ці паедзе, ці паляціць? Вось я нават не ведаю гэтую геаграфію, як маршрут, як цяпер з Беларусі даляцець да Злучаных Штатаў. Лукашенко у Амерыку, і якія наступствы могуць быць такой сустрэчы? Даляцець можна праз Пхеньян, але атрымаць дазвол, каб паляцець, трэба праз Маскву. І тут нічога не змянілася. Лукашенко
не разбіраў нават валізкі, чамаданы, які ён сабраў для паездкі ў Вашынгтон. Ён вельмі хоча паехаць. Для яго гэта самае галоўнае пытанне, гэта легітымацыя. І праз камунікацыі з Трампам ён спрабуе вырашыць гэтая праблема, эту праблему, это пытанне. Іншага у яго няма сцэнара і альтэрнатывы. Да таго ж камунікацыі з Трампам яны дазваляюць вырашыць яму некалькі пытанняў. Першае, кансалідаваць номенклатуру вакол сябе, таксама частку таго, што палітолагі некаторыя называюць палітычнае балота, таксама перацягнуць на свой бок і паменшыць даўжыню павадка, на якім ён знаходзіцца ад Пуціна. Але галоўнае гэта легітымнасць. Ён хоча, калі не атрымаць яе, то стварыць уражанне, што 2020 год это старонка, якая перагорнутая. І тому я разумею яго матывацыю. Але разам з тым нам важна матывацыя ў гэтай сітуацыі Трампа. І тое, што ён вырашае пытанне вызвалення палітвязняў, гэта вельмі добра, і гэта практычна, мы бачым, рэалізуецца. Другое, гэта астаноўка рэпрэсій. Калі яму удасца гэта зрабіць, гэта будзе добра, это будзе плюс вялікі. Ну і калі ён адарве Лукашенка там на колькі крокаў ад Пуціна, гэта таксама будзе вынікам. Але, падкрэслюю, наша стратэгічная задача гэта вярнуць людзям права выбару і вырашэння беларускай праблемы. Яно праз свабоднае сумленнае галасаванне. Калі мы гэта даб'емся, гэта і будзе вынік. І калі б беларусы выбралі Лукашенко, ну што, мы мусім сказаць, што гэта выбар народа. Ён нам не падабаецца, але ён ёсць. І мы да гэтага гатовы. Я думаю, што да гэта гатовы і большасць міжнароднай супольнасці, што праз выбары, толькі праз механізм выбараў можна расставіць усе кропкі над «і». Усё остальное гэта вырашэнне тактычных задачаў, пра якія я сказаў вышэй. Дзякую. У нас яшчэ ёсць трошкі часу. Я думаю, што варта паразмаўляць яшчэ і пра выбары, дарэчы, пра выбары ў каардынацыйную раду. Як вы лічыце, ці існуе сёння нейкі крызіс даверу? Як вы ацэньваеце цяперашні стан каардынацыйнай рады? Частка палітыкаў заклікае ўвогуле да байкоту выбараў. Як бы вы адрэагавалі на гэта? Давайте я тут буду говорить как директор Центра «Европейский диалог». Не як дорадца Светланы Тихановской, потому что, магчыма, тут у меня будет некий диссонанс нават и с офисом. Ну, по-перше, я лічу, что Координационная рада важная пляцоўка. Важная пляцоўка. Тут мы разыходзімся у вызначэнні, што гэта такое, і я тут пагаджаюся з Владимиром Мацкевичем, што нам трэба вызначыцца, а што такое Координацыйная рада? Вось у нас уже 4-е скліканне, а мы по-рознаму трактуем, што гэта такое. Моя трактоўка: Координацыйная рада на сённяшні дзень кандыдат у протапарламент. На жаль, вось калі б яны сталі протапарламентам, то не было б ні байкотаў, ні дэмаршаў, і быў бы, можа, не кансенсус, але была б значна больш шырэйшая пляцоўка падтрымкі і Координацыйнай рады, і выбараў. Яны, на жаль, застаюцца па маіх крытэрыях толькі кандыдатам у протапарламент. Па-другое, я за тое, каб пры наяўнасці хоць вось такой маленькай магчымасці і структуры і асобы удзельнічалі. Бо калі мы гаворым, што вырашэнне усіх праблемных пытанняў, пра якія мы гаварылі вось папярэдне, у межах і адной краіны, і арганізацый міжнародных, і цэлых кантынентаў, это ўсё ж такі права выбару, свабодныя сумленныя выбары. То і тут мы павінны захоўваць вот эту планку і гэтую каштоўнасць. Але я разумею, што не так усё проста, тому что мы ведаем, якая ёсць рэфлексія з боку беларускіх спецслужбаў, з боку беларускай дзяржавы, і тут нельга вот так лёгка размахваць. Ты не пайшоў, ты там баязлівец. Всё больш складана. Я думаю, что выбары зараз мы павінны падтрымаць настолькі, наколькі можам, але разам з тым паралельна ўсё ж такі вызначыцца, што такое Координацыйная рада, якія яе асноўныя функцыі, задачы, і каб не ствараць у выбарцаў залішнія чаканні. Бо тут падчас гэтых выбараў папярэдніх, спадзяюся, зараз будзе менш,
было і застаецца шмат папулізма. Байкот выбараў магчыма? Не, ну немагчыма. Ну як магчыма, калі здаецца там ужо 6 і 7 структураў суб'ектаў сказалі, што яны будуць прымаць удзел. Таму байкота не атрымаецца, просто хтосьці прыйме, хтосьці не прыйме. Хацелася б, каб удзельнікаў гэтай кампаніі было больш, чым у папярэднія 2 гады назад. Я не вельмі разумею, чаму людзі ў прынцыпе вось кажуць, што трэба байкаваць гэтыя выбары. Ну, гэта таксама частка палітыкі, і яна ідзе. І тут вельмі важна зараз, каб дамінантай стала не тэма байкота, а дыскусіяй мусіць стаць, што трэба зрабіць, каб палепшыць гэтую пляцоўку. Я тут, напрыклад, звяртаюся зноў да Владимира Мацкевіча, ён там зрабіў шэраг прапаноў, напрыклад, перанесці выбары. Лічу, гэта неўдалая ідэя прапанова, гэта, ведаеце, як па жыцці выглядала б так. Я запрасіў вас там і яшчэ іншых людзей на свой нейкі юбілей, а перад юбілеем недзе загуляў, у мяне баліць галава, і я думаю, а навошта это праводзіць? Давай я перанесу гэта. І ўсім рассылаю паведамленне, ведаеце, прабачце, але я хочу перанесці. Это выглядае рэпутацыйна недобра, таму перанос не. Але вось, напрыклад, скараціць саму колькасць чальцоў, я думаю, гэта прагматычны такі падыход, таму што мы бачым, у гэтым складзе там галасавалі па нейкіх вельмі актуальных пытаннях, недзе прыкладна каля паловы плюс-мінус склада. І 40 гэта большая мабільнасць. Я прапановаў каардынацыйнай радзе, што раз ці 2 разы ў год трэба збіраць офлайн і сабраць там 40 чальцоў лягчэй, чым 80, але трэба сабіраць, напрыклад, у Сейме Літвы, ці Сенаце Польшы, ці Бундестагу Нямецчыны, каб людзі адчувалі дух парламентарызму. І трэба нам вызначыцца яшчэ з галоўнымі функцыямі. На мой погляд, такой функцией з'яўляецца законотворчасць. Это означае, што ўсё, што мы называем пазітыўныя альтэрнатывы, напрацоўкі, рэформы, яны мусяць абмяркоўвацца менавіта там. Вот гэта павінна стаць галоўнай пляцоўкай, дзе дыскусія, якое заканадаўства мусіць быць у новай Беларусі. Датычна адукацыі, аховы здароўя, палітычнай сістэмы і гэтак далей. Это важно. Яшчэ одна там гучала прапанова, не памятаю ўжо нават у каго, зрабіць выбары змешаная сістэма. Мне падаецца, это таксама не лепшы варыянт, таму што чым больш людзі гуляюць самі па сабе, тым менш адказнасці. Мы і ў гэтай каардынацыйнай рады з цяжкасцю знаходзім, а хто нясе адказнасць за тое, што было 2 гады. Таму, калі вы выбіраеце людзей па мажарытарнай сістэме, можете атрымаць там 40 Пятрухіных. Это будзе поўны цырк, і тады насамрэч адбудзецца тое, што вы говорите, поўны байкот. Таму патрэбна, каб была прапорцыйная сістэма, каб удзельнічалі партыі, каб удзельнічалі там новыя актары, яны прыходзілі, фармавалі большасць, але мы разумелі. Вот адбыліся зараз выбары, хто сфармаваў большасць? Хто там, не ведаю, Латушка, Козлоў, Мартынова, хто? Вот гэта вельмі важна. І тады праходзіць 2 гады, і мы ведаем, альбо ісці і падтрымоўваць гэтыя выбары, падтрымоўваць гэтую большасць, ці сказаць, не, прабачце, мы альбо арыентуемся на новыя структуры. Я, дарэчы, заклікаю вас паглядзець асабліва на новых, бо яны могуць прынесці нейкія рэформы, яны могуць прынесці нейкую дынаміку, яны могуць прынесці нейкую навізну. А так, галасуем, падтрымоўваем. Дзякуй вялікі. Такім чынам крытыка каардынацыйнай рады, прызывы да байкоту, яны могуць не толькі паглыбіць нейкі крызіс, а добра, калі гэта стане нейкім штуршком да перазагрузкі. Дзякуй вам вялікі яшчэ раз. Сёння разам з дарадцам Святланай Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе і супрацы з парламенцкай супольнасцю Анатоліем Лебедзькам мы абмеркавалі, ці спраўдзіліся прагнозы пасля пераезду Святланы Ціханаўскай у Варшаву, сітуацыю вакол магчымых перамоваў з Мінскам, а таксама вялікія і выклікі і перспектывы выбараў у каардынацыйную раду. З вами была Марыся Ваітовіч. Не пераключайцеся. Дзякуй. Дзякуй. Жыве Беларусь. Жыве вечна.